так добра зайшла у нас лялечка-сябровачка Лабубу, абвес на торбу, што я вырашыла паказаць вам яшчэ варыянт такіх абвесаў у традыцыйным этнаграфічным беларускім стылі. Вось у мяне абвес неразлучнікі, а вось неразлучнікі ў іншым варыянце. Для пачатку можна зрабіць вось такіх лялечак па адной. Гэта будзе прасцей, і вы асвоіцеся з тэхнікай. Зараз пакажу, як гэта зрабіць. Бяром вось такое валакно, называецца яно руфія, і можна купіць практычна ў любым будаўнічым магазине, альбо там, дзе прадаюць тавары для майстроў. Трэба ўзяць одну пасмачку і накруціць на пальцы. Вось на 4 пальцы прыкладна нармальна, бо лялечкі яны заўсёды суразмерныя альбо да лоньцы, альбо пальчыку, альбо да локця памер, альбо нават у поўны рост, як на масленіцу робяць. Вось зараз у мяне вось такая штука атрымалася. Калі нешта тырчыць, не бяда, потым мы абрэжам. Здымаем гэта колка з рукі, вось яно, і трэба зафіксаваць моцнай нітачкай. Я для фіксацыі вазьму белыя ніткі, яны ў мяне вельмі моцныя, а потым упрыгожваць буду чырвонымі. Зараз завязваю вось тут, каб трымалася наша гэтая звязачка. Пару раз абматаць і на вузельчык на 2 завязаць. Вось, гатова. Зафіксавалі. Гэта ў нас будзе макаўка, самы верх галавы. А зараз вось так акуратненька ўсё гэта прыгладзім, апусцім уніз і сфарміруем ляльцы галаву. Вось яна будзе галава, яе таксама перавяжам, зафіксуем белай моцнай нітачкай. Калі у вас моцная чырвоная, можаце адразу і чырвонай. У мяне чырвоныя такія больш мяккія ніткі, то будуць рвацца, як я буду моцна зацягваць, таму вось у мяне ў 2 колеры будзе праца ісці. Ось гэта пакуль нарыхтовачка паляжыць, пачакае, а я вазьму яшчэ пару пасмачак валакна і зраблю яшчэ одну скрутку, трошкі меншую па даўжыні. Вось там мне было шырока на далоньку, а зараз я так фактычна вось на канцы пальцаў зраблю. Гэта будуць ручкі. Накручваю. Вось так. Ну, можа, яшчэ пару валокан вазьму, дадам. Вось тут ляжаць роўненькія. О, так. Вось такая скрутачка атрымалася. Бяром нарыхтовачку лялькі, адкрываем яе папалам, гэта ж колца ў нас было, памятаеце, і ўстаўляем сюды ручкі. Ручкі уставілі, працягнулі. І вось так дагары паднялі. Вось ужо фігурка відаць. Зараз ізноў возьмем белую нітачку і вось тут зафіксуем на поясе. Зараз трэба перавязаць яшчэ ручкі, сфарміраваць далонькі нашай лялечцы. Нам трэба абрэзаць лішнія ніткі і ўсё, што нам не падабаецца, што тырчыць з лялечкі доўгая, якое-небудзь ці выбіваецца, вось мы таксама падрэжам, прыбяром, каб усё было роўненька. Сукеначку таксама абрэжам. І тут вось калі петлі былі, то таксама іх вось разрэжам, каб сукеначка была пышненькая такая, вось. А зараз пакажу, як наматаць касы крыж чырвонымі ніткамі, каб аберагчы лялечку ад нячыстай сілы. Хвосцік вось пакідаем даволі доўгі спераду і матаем спачатку на пояс. Наматалі на пояс некалькі разоў, пашлі коса вось так праз адно плячо, праз грудзі. Потым наматалі на шыю і вяртаемся праз другое плячо. Потым яшчэ разок па поясу, і бачыце, вось 2 хвосціка сустрэліся. Зараз мы іх можам завязаць. Вось завяжам тут, вось дзе паясок завязваецца, дзе пуп завязаны, вось такая таксама сімволіка ёсць. І наша лялечка ўжо мае касы абярэжны крыж, яна ўжо ў нас абаронена. Таксама на манжэтках зробім ёй чырвоныя нітачкі. І застанецца толькі зрабіць пацеркі, которымі яна прымацуецца да сумкі. Набралі пацеркі, вось такая у нас петля будзе, а зараз трэба прымацаваць яе да галавы лялькі. Вось пад ніз, тут, дзе была петля, вставляем, працягваем, і зараз засталося завязаць на вузельчык. І можам чапляць сваю лялечку на сумачку, на карабінчык. Калі вы хочаце зрабіць не толькі дзяўчынку, але яшчэ і хлопчыка, то бачыце, што яны не вельмі моцна адрозніваюцца. Проста вось гэты пучок, дзе спаднічка, трэба падзяліць папалам і таксама зафіксаваць яшчэ на ножках такія манжэткі, босікі. Ну, калі вы хочаце зрабіць пару класічных неразлучнікаў, то яны могуць быць вось такія з агульнымі ручкамі, а могуць быць вось такія звязаныя аднымі пацеркамі, адным ланцужком на ўсё жыццё.